Вітаю усіх! Живе Беларусь! Живе вечно! Зараз і живе з Богом. Зараз я прочитаю вірш, який написався десь в 99-му году, і впершыню був надрукаваны ось у гэтай кніжачцы «Зорныя ноты». Тоненькая такая кніжачка, якая вышла была при часопісе «Маладосць». Сувязь часоў. Я манускрипт стары гартаю, трывожыў пыл вякоў, нібыта штосьці ўспамінаю, ды забываю зноў. Вяшчаюць вешчыя пісьмёны, без голасу, без часу, без імёнаў. Няма нічога новага пад сонцам, усё, што ёсць, было і будзе, калісьці ў вечнасці бясконцай, даўно ўжо зведалі все людзі. Находзіць стома, кнігу закрываю, заплюшчу вочы, бачу сон. Я манускрипт стары гартаю і ў сне раптоўна ўспамінаю. Даўным-даўно праз тоўшчу часу быў гэткі ж дзень, і я сядзеў і ў кнігу зморана глядзеў. І вось стаміўся, вочы закрываю, і сніцца мне падвечны скрып стары. Чытаю манускрипт, і ў гэты ж час, як я старонкамі гартаю, маю душу з цікавасцю чытае той нехта трэці, што мне святлом у сэрца свеціць. Ці чалавек, ці Бог, ці сам сябе я, ці я ёсць той самы першы, што манускрипт стары складае, і праз векі яго ж чытае і той, хто сёння піша вершы. І манускрипт стары гартае, трывожыць пыл вякоў, нібыта штосьці ўспамінае, ды забывае зноў.